Урачыстае шэсце ўзяло свой пачатак ля Свята-Сімеонаўскага кафедральнага сабора. Вялікая калона ўдзельнікаў прайшла да Свята-Афанасьеўскага мужчынскага манастыра. Хрэсны ход у гонар Афанасія Брэсцкага — падзея для праваслаўнага свету вельмі значная. Кожны год вернікі з усёй Беларусі і прадстаўнікі духавенства з розных епархій прыязджаюць у Брэст, каб ушанаваць памяць святога. Погода прекрасная, и сегодня большой праздник, и, наверное, вера в Бога и наше сердечное состояние, оно заставляет все-таки нас идти на это. Это, ну, благодать, которую мы получаем, испытываем здесь. 365 гадоў прайшло з таго часу, як Афанасій Брэсцкі прыняў пакутніцкую смерць ад езуітаў. Яго жорстка пакаралі, закапалі жывым у зямлю. Подзвіг святога жыве ў сэрцах і душах людзей да гэтага часу. Такой великий праздник, мне кажется, можно хорошо пообщаться с людьми, помолиться, почувствовать себя какой-то родной вместе с ними. Мы уже не первый раз участвуем в крестном ходу, знаем, что это благодать, это лишний повод, когда оторваться от мирского, от суетного, подумать о небесном, о возвышенном. Поклониться Афанасию Брестскому, который покровительствует нашему городу, чтобы помолиться о благе города, жителей и всех близких. Працягам хрэснага ходу стала святочная літургія і малебен.